Добрый вечер, сябры! Як прайшоў ваш дзень? Што даведаліся? Чаму новаму навучыліся? Усім салют! Прывітанне, Тёма! А што гэта вы раскладаеце? А гэта мае ўзнагароды за ўдзел у розных конкурсах. У конкурсах чараўніц? Ёсць такія, але ёсць і тыя, што я атрымала за добрыя спевы, за вышыўку, малюнак. Да вы што? У нашай феечкі столькі талентаў, а мы пра гэта нічога не ведаем. Я шмат чаго ўмею і з радасцю ўсім гэтым з вамі дзялюся. Феечка, пра вашы таленты павінны ведаць усе. Ой, Тёмачка, я не вельмі люблю выхваляцца. Гэта не выхвалянне, гэта наша гордасць. Таму трэба вялікую выставу вашых дасягненняў наладзіць. Ой, Тёмачка, гэта зусім не абавязкова. Яшчэ як абавязкова, трэба хутка ўсё расставіць так, каб усім было добра відаць. А пасля запрасіць на выставу усіх нашых знаёмых. Ой, так много гостей, а дзе ж мы іх размесцім? Месца мы знойдзем, галоўнае ўсе вашы дасягненні правільна размясціць. Тёма, а ў мяне ідэя. Якая-небудзь чароўная? Не вельмі, а давай наладзім выставу і маіх, і тваіх дасягненняў. Ой, як сам я да такога не дадумаўся. Напэўна, нешта збіла мяне з патрэбнай думкі. І што, ты са мной згодны? Яшчэ як? Толькі мне трэба падрыхтавацца. А я табе дапамагу. Не, феечка, вы ўсе свае дасягненні рыхтуйце, а я свае. Тёма, ты куды? Чакайце, мне падрыхтавацца трэба. Ну, добра. Напэўна, я складу акуратна свае рэчы і дам месца для рэчаў Тёму. Няхай ён пра свае дасягненні аб'явіць. Вось так. І вось так. Ой, дапамажыце, феечка. Цяжка? А што ты прынёс? Тут усе граматы за мае навуковыя дасягненні. Многа. І калі ты паспеў іх атрымаць? Так? Ой, на самай справе тут і не так много дасягненняў. Затое много месцаў для будучых узнагарод. І праўда, трэба зрабіць спецыяльную паліцу на нашай выставе і назваць яе «Будучыя дасягненні». Так. Тёма, ты куды? Я хутенька яшчэ за экспанатамі для выставы. Цяпер я дакладна ведаю, што наша выстава будзе не маленькая. Феечка, прымайце, яшчэ экспанаты. І што тут? О, розныя абгорткі ад цукерак. Многія ад тых, якія я з'еў, а некаторыя проста ад мяне ў тропы. І пры чым тут дасягненні? Як пры чым? Пры тым, што я з'еў многа розных цукерак. Чым гэта не дасягненне? Я лічыла, мы будзем выстаўляць толькі тое, дзе прыклалі свой розум і талент. Ці уменні, якімі можам падзяліцца. Уменне хутка есці цукеркі і яшчэ хутчэй разгортваць фанчыкі не лічыцца за дасягненне? Не лічыцца, таму каробачку мы пакуль адстаўляем. Тады пачакайце трошачкі, я ведаю, чым дапоўніць выставу нашых дасягненняў. І правільна, галоўнае не колькасць экспанатаў, а іх якасць. Чым цікавей для гледача, тым лепш. Нічога я не прыдумаў. Пакіну для выставы тое, што ёсць. Тёмачка, ты можаш майстар-клас для гасцей наладзіць. А гэта як? Паказаць тое, што ты ўмееш. Адным словам, падзяліцца навыкам з іншымі. О, мяне якраз нядаўна мой новы сябар навучыў рабіць фокус. Для яго спатрэбіцца паветраны шар. Ой, Тёмачка, а чаму ж ты маўчаў пра фокус і пра новага сябра? Гэта адразу 2 дасягненні. Якія ж гэта дасягненні? Гэта талент фокусніка і навука сябраваць. Такая навука даражэй за любыя калекцыі. І праўда, а сябрамі лягчэй сабраць любую калекцыю і весялей нават самы складаны фокус паказаць. Правільна, і цікавей любы мультфільм глядзець. Ой, ну а зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. І глядзець самыя цікавыя сны. Дабраныч. Теплый день отплывает за
сонний тінь, отползає в кут далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.